Севастопольская. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Севастопольская. Наступний припинок Олішеве. Наступний припинок Олішеве. Осторожно, двери зачиняются. Николай Николаевич Олешаў на фронтах Вялікай Айчыннай вайны распараджэннем камандуючага быў назначаны камендантам Мінска. За 10 дзён яго падначальныя расчысцілі вуліцы, абясшкодзілі тысячы мін, аддавілі электрастанцыю і водазабеспячэнне. У хуткім часе вярнуўся на фронт і працягнуў барацьбу з ворагам.